Прывітанне, паважанае гаспадарства. Завтра, 21 лютого, отзначается День родной мовы под эгидой ЮНЕСКО. Это значит не только нашей родной мовы, а любой мовы родной конкретному человеку. Кому-то французской, кому-то белорусской, кому-то ангельской. И я захотел до этой даты отказать на одно питание, которое мне вельми часто задают. Какая разница, на какой мове размовляю? А какая разница, кем ты себе лічиш, белорусом чи что? Так вось, по-моему, вельми трапно на это питание отказал у своем творе «Маленький принц» такі вядомый письменник Сент-Экзюпери. И вось вытрымка на эту тему з его романа. Итак, поехали. А навошта людям нацыянальнасць? Спытаўся маленькі прынц. Што, без яе пражыць немагчыма? Пражыць можна по-рознаму, адгукнуўся стары географ. І потым, як ты адкажаш, калі ў цябе спытаюць, хто ты? Ну, скажу, чалавек, і ўсё, прамовіў маленькі прынц. І запнуўся. Хаця што я адказаў? Той, хто спытае, таксама ж чалавек. Слушна, быццам, ён і так не бачыць, што ты чалавек. Усе дрэвы. Але ёсць бяроза, ёсць сосна, ёсць пальма. Кожнае дрэва мае сваю нацыянальнасць. Проста дрэва нават намаляваць немагчыма. Бо адзін малюе галіны гору, як у таполі, а другі галлём долу, як у елкі. Таму, калі ты скажаш пра сябе француз ці кітаец, ці аўстралійскі аберген, адразу зразумела, якая ў цябе краіна. Якая там природа, клімат, якая твоя мова і культура. А мова і культура – гэта ўжо тое, за што тебе можна адразу паважаць. Як называюць чалавека без мовы, без культуры, ты ведаеш? Не ведаю. Яго называюць прыблудам, бо ў яго нічога няма свайго, і яго няма за што паважаць. Гаспадарства, калі вам спадабалася, чакаю, што вы мяне аддзячыце.